Калі злачыннасць выходзіць з-пад кантролю. Гатовы? Гэта дэтэктыў Алекс Мёрфі, афіцэр паранены. Адзінае выйсце. Мы стаім напярэдадні тэхналагічнай рэвалюцыі. Гэта не чалавек. Нам трэба забяспечыць падтрымку амерыканцаў. Пацалуй матулю. Добра на шлюбе. Спазніўся. Мы змясцім чалавека ў машыну. Апёкі 4-й ступені на 80% тулава. Калі ён і выжыве, будзе паралізаваны на ўсё жыццё, прыкаваны да інваліднай валізкі. Вы можаце выратаваць яго, але якім чынам? Што за жыццё гэта будзе? Што гэта за браня? Гэта не браня, гэта ты. Што за халеру вы зрабілі? Дадай у імідж тактыкі. Хай ён будзе... Хай будзе чорным. Калі машына ў баі, сістэма дасылае сігналы ў мозг Алекса, каб ён думаў, што змагаецца ён. Але гэта не так. Гэта ілюзія свабоды волі. Абрана 13 абвінавачаных у забойстве. Гэта будучыня амерыканскага правасуддзя. У 2014-м. Алекс! Ты павінен паразмаўляць з сынам. Хто кіруе? Чалавек? Ці машына? Чалавек заўжды застанецца ў ім. Спачуванне, баязлівасць, інстынкт. Яны канфліктуюць з сістэмай. Мёртвы або жывы. Ты ідзеш са мной. Рабакоп. Киноконг.бай. Пра кіно па-беларуску. Агучана пры падтрымцы кампаніі Велком.